Тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі, працягваюць вайну з нашым нацыянальным сцягам. Актывісты рэагуюць і яскрава акрэсліваюць сітуацыю. Узурпатар нелегітымны. Ягоныя хацелкі не маюць ніякай законнай сілы, каб мы іх выконвалі. Міліцыя? Няма ніякай міліцыі. Ёсць бандфармавання на пабягушках у псіхапата. Тое ж тычыцца паспешных дапісак у лукашысцкія кодэксы. А таму уздымаем сцяг вышэй. Нягледзячы на рэпрэсіі і рэйды міліцыі, ужо 125-й дзень людзі працягваюць дабівацца законнасці ў Беларусі. З вамі Вітал Ціўчык, гэта студыя Белсат. Запрашаю. Научайся! У мяне ёсць мара. Універсітэт як асяродак свабоды і годнасці, дзе праўду кажуць шчыра і ў вочы, а не шэптам у калідорах, дзе ёсць месца дыскусіям і розным пазіцыям, і няма выразу. Ну вы же самі все понимаете. Нездарма наш знакаміты мысляр Леў Сапега казаў, што ў кожнай дзяржаве прыстойнаму чалавеку няма нічога даражэйшага за свабоду, і што толькі тую дзяржаву можна называць справядлівай і свабоднай, дзе пануюць законы, а не воля манарха ці ўрада. Работая ради собственных интересов, на самом деле Лукашенко и приближенные просто уничтожают белорусскую экономику. У доме на вуліцы Чыгуначнай, 44 ў Менску прайшлі ператрусы. Прынамсі 6 асобаў затрыманыя. Па кватэрах хадзілі людзі ў цывільным, якія прыехалі на бусах. Яны прадстаўлялі пастановы на ператрус, але сябе не называлі. Вышло с подъезда человек 6. Один сел в темно-зеленый, они уехали. И вслед за ним уехал, который вот стоял здесь в аппендиците. Туда зашло 4 человека. У 2 человек были в руках черные пакеты, запечатанные, что это было, конфискованное чье-то. Вот, и сели, все, уехали. Он поехал отвозить ребенка в детский садик и сказал, когда возвращался, уже понял, что людей арестовывают, и начались обыски. Вот. Он договорился с братом своим увидеться. Говорит, я поехал. И все. И после этого он перестал выходить на связь. Я не могу его найти. Сярод затрыманых жыхароў дому Андрэй Бондараў, Сцяпан Данілевіч, Юрый Цюшкевіч, Андрэй Дранкевіч, гісторык Андрэй Мацук, а імя 6-й асобы невядомае. У двары дому на Чыгуначнай ёсць муралы. На вокнах шмат нацыянальнай сімволікі. Жыхары вывешваюць стужкі на плоце і ладзяць вечаровыя сустрэчы. А ўжо зараз на сувязі з намі наш калега, жыхар згаданага мікрараёну на вуліцы Чыгуначнай у Менску Станіслаў Івашкевіч. Станіслаў, прывітання і распавядзі, калі ласка, што вось адбываецца у гэтых ваколіцах вуліцы Чыгуначнай, чаму там быў вось гэты рэйд людзей у цывільным? Гэты раён увогуле даволі актыўны. Ён увесь завершаны мураламі, стужкамі, сказалі маленькую частку гэтага, але тут вельмі такая адчуваецца атмасфера запераменых. Прычына гэта, напэўна, таму што тут вялікая колькасць новабудаў, насельніцтва праўнаўча маладое, але і пажылыя людзі таксама тут адзін аднаго вітаюць, людзі ўжо адзін аднаго вельмі шмат ведаюць, і, я б сказаў, такая напаўвясковая атмасфера. Ну і вось у гэтай, відаць, сутнасць па гэтай атмасферы і быў прызначаны гэты сённяшні дан. Напярэдадні тут па двары хадзілі людзі цывільныя, якія были вельмі падобныя на сілавікоў, заглядалі ў дзверы, фотаграфавалі вокны, і сёння о 8 раніцы ўжо
Значит, суседи тэлефанавалі ў дзверы, званілі ў дзверы адзін аднаму, калі прыйшлі з пратрусам да першага чалавека, і потым на працягу дня, як мы ўжо ведаем, іх стала 6. Аднаго, дарэчы, вызвалілі ўжэ. Прынамсі. Значит, Грушівка – это одно из мест, где отбываются недельные марши. Тому, вероятно, была это заполох. Люди с цивильным ничего не отказывают, по сути, на того, где находится, законодательно находится и температура. Потом стало видно, что это департамент финансовых исследований, незразумело, чему. Потому что людей, яких не затримали, вже під'їзду, до нього випадає, що тільки те, що символіка в окнах, як би білої аркуші. Ну, бачым, што міліцыянты запужваюць мірнае насельніцтва Менску, заяўляюць аб тым, што чырвона-белыя сцягі, стужкі, нават вопратка паводле гэтай калярыстыкі развешаныя на балконах, на тэрыторыі кватэраў, што гэта будзе расцэньвацца як пікет. Суцэльны падаецца абсурд, калі нават людзі ў межах сваёй кватэры і іх спрабуюць там нават пераследаваць, і вось заходзяць. Ты вось узгадаў гэты дэпартамент фінансавых расследаванняў, то бок ёсць таксама пагроза, я так разумею, крымінальных справаў. Ну, пакуль невядома. Это ў любым выпадку відавочна акцыя застрашэння, як яна была ўжо аформленая, не так важна. Тут падобна, што не ўжываецца эта фармулёўка, што сцяг у акне гэта адзіночны пікет, таму што это адміністратыўны працэс, ну, ДФР там не займаецца, але мы бачылі шмат разоў, калі розныя ведомствы дарэчы, мы, белсатаўцы, гэта ведаем ужо нашмат раней за сёлетнія падзеі, калі нашых журналістаў спыняюць пад нагодай таго, што машыны лічацца ў угоне, альбо расследуецца яшчэ нейкае злачынства, якое не мае ні да чаго дачынення ў рамках этого ў якасці сведкі, альбо там яшчэ некага затрымліваецца чалавек. Ну, а што тычыцца вось гэтай новай пастановы, што сцяг у акне гэта пікет, то відавочна, што зараз улады вядуць барацьбу супраць сімвалаў. Яны тут в Грушаўскім раёне постоянно приезжает Зеленстрой под аховой милиции, это все зразаюць, на раніцу все з'яўляецца назад. И Лукашенко сам раней у нейкай сваёй прамове надаваў адметную увагу гэтай вайне сімвалаў, тому што паводле сутнасці яго слоў, не памятаю дакладных слоў, што пакуль жывыя сімвалы, жывая рэвалюцыя. Сімвалы, барацьба з сімваламі. Памятаем, да чаго гэтая барацьба давяла ў лістападзе, калі Рамана Бандарэнку, які выйшаў паразмаўляць з людзьмі ў цывільным, якія зразалі чырвона-белыя стужкі, яго папросту забілі. І, падаецца, нічому гэтая гісторыя вось ані сілавікоў, ані людзей у цывільным, якія з такім рвеннем нішчаць нацыянальную сімволіку, не навучыла. Ну, падаецца, што зніклі вось гэтыя групы ў цывільным, прынамсі, іх даўно не бачна ў раёне, ну, не чуваць ад людзей пра іх. Яны альбо сталі нашмат радзей прыязджаць, альбо перасталі. Зараз гэта проста сярод бела дня прыязджаюць зеленстроўцы пад аховай міліцыі і вось зразаюць гэтыя стужкі. Дзякуй вялікі за сведчанне. Станіслав Івашкевіч, эканамічны аглядальнік нашага тэлеканалу, таксама жыхар мікрараёну недалёка ад вуліцы Чыгуначнай. Сёння там быў рэйд міліцыі, прыязджалі ў двор, дзе мноства нацыянальнай сімволікі. Увогуле, людзі ў цывільным, насамрэч, зайшлі. Яны нават не прадставіліся, што яны міліцыянты. Зайшлі ў цывільным, на цывільных машынах, уварваліся ў кватэры і затрымлівалі людзей. Вось такая акцыя застрашэння паводле нашага калегі, які недалёка там жыве, адбывалася сёння ў сталіцы. Між тым, сябры ды блізкія сустракалі ля сценаў ізалятару, аднак на волі не пабачылі Вольгу Гіжанкову, міс Беларусь 2008 і былога прэсавага сакратара берасцейскага «Дынама» пакінулі на Акрэсціна. Імаверна, Вольга правядзе там яшчэ 9 дзён, калі пакаранне паводле 3-го тэрміну палічылі не з моманту суда, а з заканчэння папярэдняга арышту.
Я буду связываться с адвокатом, спрашивать, как там, что, почему, пусть решает вопрос. То есть ее тайно осудили еще раз? Я не знаю, сегодня, как и в Уфе, я тоже ждал ее в 17:30. Встретить, забрать домой. Она за всех нас сидит в неволе, в таких условиях, с таким контингентом, потому что и журналисты, кто с ней там находился, рассказывали, в каких условиях, как издеваются над ней. Пада на акцыі пратэсту і адправілі ў ізалятар часовага ўтрымання на 12 сотняў. Пасля зладзілі яшчэ 2 суды за фотаздымкі ў інстаграме. Паводле сукамерніц былую міс Беларусь утрымлівалі ў невыносных умовах. Цытата: «З бяздомнікамі, са смуродам і вошамі». Таксама ў камеры пастаянны моцны скразняк. Агулам, вось у такіх антычалавечых умовах Вольга застаецца за кратамі ўжо 33 дні. Комфортно находиться в этих. Працяг беззаконня і здзекаў з боку тых, хто ўтрымоўвае ўладу ў нашай краіне. Наша калега, палітзняволеная Кацярына Андрэева, перанесла алергічны прыступ. А ў доме бацькоў палітзняволенай Дар'і Чульцовай, дзе яна прапісаная, але даўно не жыве, правялі ператрус. Самыя нашыя журналісткі ўжо амаль месяц знаходзяцца за кратамі. Дар'ю Чульцову і Кацярыну Андрэеву вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Абедзвюх затрымалі 15 лістапада падчас асвятлення разгону плошчы пераменаў, забраўшы з кватэры, адкуль яны вялі стрым. Міжнародная арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» назвала Беларусь самай небяспечнай у Еўропе краінай для журналістаў, ды апублікавала 15 рэкамендацыяў уладам Беларусі і міжнародным інстытуцыям. Тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі, між іншага, маюць гарантаваць бяспеку журналістам, спыніць іхны пераслед, вярнуць доступ да друку незалежным выданням, спрасціць акрэдытацыю замежным журналістам і паспрыяць візіту ў Беларусь экспертаў ААН. Еўрапейскія інстытуцыі, паводле рэпарцёраў без межаў, маюць падтрымліваць свабоду слова ў Беларусі, замарозіць фінансавую дапамогу ўладам і ўвесці супраць іх санкцыі. Ініцыятыва «Байпол», аб'яднання сілавікоў Беларусі, якія адмовіліся выконваць злачынныя загады, апублікавала чарговае відэа з рэгістратара Амапаўца, які стаяў ля Палацу Незалежнасці 23 жніўня. На ім чуваць, як міліцыянты, размаўляючы між сабой, крычаць мацюкамі і абражаюць мірных дэманстрантаў, пашыраючы мову нянавісці. Фрагмент гэтага зліву ўжо зараз вашай увазе. Планы вот этих передних ублюдков всех. Иди отсюда, потому что пострадаешь. Да, потом будешь жопу синюю показывать, поэтому. Все, иди. Надо, чтоб снял он того уёбка, блядь. Снимай его, он танцует. Пашек ебаный. 044. Как только начнут более-менее расходиться, проспект рабочие готовы поработать по проспекту. Пиздец, я шушащих купюр тут заработал. А что нет? Что? В банке ты, блядь, больше заработал кассиром. Ну не нахуй, ну, блядь, я бы уже в отделе сидел бы. Ящик надо, а здесь ничего не делать. На сувязі былы супрацоўнік міліцыі з Гомля, спадар Уладзімір Няпомняшчых. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Уладзімір, тое, што мы бачым, чарговыя сведчанні проста бескультур'я, хамства і ўвогуле нейкіх нават нялюдскіх паводзінаў тых, хто носіць форму міліцыянта, вось як на гэта ўвогуле ўсё рэагаваць? Ну, я бы вам сказал, что это не сотрудники милиции, это бандформирование, созданное гражданином Лукашенко. Если им позволено убивать, избивать, насиловать людей в застенках диктаторского режима, то это по сравнению с тем, что они творят в застенках, это мелочь. Это считается для них нормой. Но это не норма. Я еще раз заявляю, это бандформирование. И они все должны быть привлечены к уголовной ответственности. Все без исключения. Спадар Уладзімір, а як так сталася ўвогуле, што ў Беларусі тыя людзі, якія фармальна павінны ахоўваць закон, дакаціліся да такога стану, што збіваюць старых, збіваюць дзяўчат, ламаюць косткі, забіраюць непаўнагадовых, і ўсё гэта з мацюкамі, крыкамі, з такой нянавісцю, страшнай нянавісцю, якой, здаецца, увогуле, калі жывем у беларускім народзе, няма такой нянавісці між сабой. Я вам
скажу, что это просто власть делает все для того, чтобы они такие были, промывают им мозги. Во-вторых, они там кредиты имеют закредитованные, не могут рассчитаться. Поэтому вот так и делается все. Власть это устраивает. Если бы власть не устраивала, их бы разогнали в 2 счета. Но власть не пойдет на это, потому что если они их разгонят, то следующий, так скажем, кто останется, никто не будет избивать народ и все прочее. И власть рухнет. Но и это не спасет власть. Вот это то, что они творят, это наоборот обостряют отношения с народом. И пока вот, так скажем, редкие случаи радикального отношения к силовикам, к этим вот бандформированиям, но я уверен, что это будет раскрутка. Это только начало. Яшчэ ў 1999 годзе знік генерал Юрый Захаранка, былы міністр унутраных справаў Беларусі. Лукашенко кіруе ў нашай краіне 26 гадоў, і вось гэтая сістэма, наколькі, як яна ўвогуле будавалася, наколькі хутка ўдалося зламаць вось паняцце міліцэйскага гонару, нейкага гонару мундзіру? Вы знаете, вот эти сотрудники, так скажем, бандформирования, которые избивают, их набирают самых отмороженных с деревень, с колхозов, где нет работы. Вот. И люди идут на это. Это бескультурие полное. Я не знаю, да, я скажу вам, что и мы матерились между собой, но не до такой же степени. Это уже когда там 1-2 слова проскочит. А такого это вообще не было в мою бытность. Это ужас какой-то. Такое ўвогуле пачуццё, калі мы... 5 слов 10 мата. Калі глядзім на гэтыя кадры, такое пачуццё, што вось вы кажаце, сапраўды панабіралі людзей, якія, можа, не мелі ніякіх іншых перспектываў увогуле працаўладкавання, але здаецца, што ўвогуле гэта такі нейкі кантынгент, які, калі б іх не ўзялі ў міліцыю, мог бы папоўніць крымінальныя структуры. А это и есть криминальные структуры. Это сейчас криминальные. В 90-х годах, я вам скажу, было лучше. Почему? Потому что милиция, да, была коррумпирована немножко, криминально, но не до такой степени. В мою бытность, значит, я так считаю, что было 10% вот таких отмороженных, которые могли допустить там избивать или что-нибудь. А сейчас 90% вот таких не мерзавцев. Это мерзавцы. Это не люди. Я представляю, что они в своей семье делают, вот эти отмороженные. Это если они поступают вот с людьми невинные, которые мирный протест, ничего не делают, их избивают, ломают кости, ломают черепа. Это ужас. Вот посмотрите, что это творится. Это, по-моему, вот Гомель сейчас показывают. Так, это менавіта кадры з Гомля. Вот. Это ужас. И я не понимаю, о чем эти люди думают. У них отсутствует чувство самосохранения. Я им вот вчера меня вызывал сотрудник милиции центрального, предупреждали меня, я 2 слова скажу, чтобы я не участвовал, предупредили, что это привлекаюсь к ответственности. Вот, так я им сказал, что, ребята, вы запомните такую вещь. Вы все, почти все, переживете Лукашенко. Если вы думаете, что вы Лукашенко не переживете, переживете, и все будете отвечать. Так Лукашенко в лучшем случае смотает, куда сядет в Боинг, заберет свою семью, что я и советовал ему сделать, так скажем, через средства массовой информации. Но он не слышит этого. А вот куда вот эти денутся, вот, которые ломают, вот, избивают. Поэтому в свое время, когда я баллотировался в Палату представителей, в депутаты, одним из пунктов моей программы было привлечь к ответственности, значит, и признать преступными организациями, организованной преступной группировкой ОМОН и КГБ. Сейчас я изменил свое мнение и считаю, что все силовые структуры должны быть привлечены к ответственности. Все должны пройти люстрацию. А начальники, замы в обязательном порядке. Вот это же совершают не они, это им такая команда. Если была команда не трогать, то и было бы так. Это просто идет сверху, от Лукашенко и пошло вниз. Караевы там и всякие разные. Але варта таксама падкрэсліць, што нават цяпер у гэтых умовах, нават цяпер у той сістэме можна застацца чалавекам, прыняць правільнае рашэнне, сысці, не выконваць злачынныя загады. Усё это залежыць ад канкрэтнага чалавека. Все правильно, все правильно. Вот вчера меня вызывали, со мной сотрудник милиции культурно, вежливо обращался, все. По большому счету не он мне лекцию прочел, а я ему лекцию прочел на видеорегистратор его и сказал, передай начальнику, что у меня офицерское звание, то, что у меня жизненный опыт. И не он меня будет учить, как мне жить, а я его должен учить. Я его должен учить и объяснить ему, что они совершают преступления против своего народа, против белорусского народа.
Спадар Владзімір, вось літаральна апошняе пытанне, калі мы глядзім на дзеянні сілавікоў, ну няўжо вось яны не вучыліся ў школе, не вучылі гісторыю, што, напрыклад, карнікаў Гітлера пакаралі, якія пры Гітлеры дзейнічалі, гэта былі 40-выя гады, а цяпер, цяпер 21 стагоддзя, ўсё ў інтэрнэце ёсць, куча фактаў, прозвішчаў, ну няўжо вось да іх это не доходзіць? Не доходит, значит. И я вам скажу, что я уже говорил и повторю еще раз. В 41-45 годах, когда были фашисты, к ним даже можно лучше относиться по одной причине, что они уничтожали, вот, поступали с другими народами, не со своими. А вот эти мрази, это мрази, это не люди. Они поступают со своим народом за счет людей, которых их кормят. Это же белорусский народ платит налоги, и вот эту банду эту содержит Лукашенко. Это бандиты, это не сотрудники милиции, не правоохранительные органы. Это бандформирование, созданное гражданином Лукашенко только для удержания своей власти. Больше ни для чего. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадар Уладзімір Няпомняшчых, былы супрацоўнік міліцыі, а таксама прадстаўнік народнай грамады, вядомы грамадскі актывіст з Гомля. Мы ў маім гаспадарства госцем у гэты вечар. Святы набліжаюцца, а нашыя гледачы, нягледзячы ні на што, з аптымізмам глядзяць у будучыню, рыхтуюцца таксама і вось да калядаў, да Новага году. І такі вось навагодні ролик мы атрымалі ад вас, шаноўныя тэлегледачы, з вельмі актуальнымі падарункамі пад ялінкай. За 5 мінулых гадоў беларусы забралі больш за 3 мільярды долараў дэпазітаў, з чаго 1,5 мільярда сёлета. Гэта вынікае са статыстыкі Нацыянальнага банку. У адсоткавым выражэнні гэта значыць, што зменшылася амаль на 40% вось гэтых дэпазітаў. Ці гэта канец падзення і ў якім увогуле цяпер стане беларуская эканоміка, ўжо зараз абмяркуем з вядомым эканамістам Яраславам Раманчуком. Спадар Яраслаў, добры вечар. Прывітанне гаспадарства. Ну вось калі мы кажам пра тое, што дэпазіты валютныя зменшыліся на 40% за гэтыя 5 гадоў, гэта лічба, падаецца, мае ўражваць, але якое гэта практычнае прымяненне мае на штодзённае жыццё? Ну гэта канец спробаў зрабіць давер да беларускага рубля, да банкаўскай сістэмы. Калі абнуленне прававой сістэмы ідзе да дзяржавы, ну не могуць грамадзяне нават тыя ўпёртыя партыі, якія думаюць, што грашовыя дэпазіты гэта ўсё, нават да іх даходзіць, што трымаць грошы ў банкаўскай сістэме, гэта, як кажу, дрэннае для кішэні. Таму яны забіраюць, але тое, што там застаецца яшчэ шмат грошаў, недзе там 5 мільярдаў даляраў за 5 у валюце, недзе там 5 мільярдаў у рублях, гэта сведчыць пра тое, што беларусы чакаюць менавіта таго часу, ён будзе недзе ў вясне, калі скончыцца час безадзыўных дэпазітаў. І тады, думаю, адток павялічыцца, таму што няма падставаў, гледзячы на ўрад, будаваць давер і думаць, што ўсё на гэты раз будзе інакш. Спадар Яраслаў, забіраюць менавіта вось гэтыя валютныя дэпазіты, напэўна, чакаюць таго, што магчыма давядзецца абменьваць іх на рублі, калі будзе цяжкая эканамічная сітуацыя. Аднак вось глядзіце, курс беларускага рубля ў дачыненні да долара, ну ўсё ж такі рубель неяк узмацняецца апошнім часам.
Ну, гэта такое пару копеек туды-сюды, гэта не ўзмацненне. Не будем забываць, што даляр сам, як і ў еўра, танеюць, таму што там цэнтральныя банкі Злучаных Штатаў і развязу, яны друкуюць шмат трыльёны грошаў, і таму тое, што тут захоўваецца нейкая стабільнасць, сведчыць пра тое, што у нас Нацыянальны банк яшчэ робіць сваю працу. Але калі чуткі пра тое, што не прадляюць контракт з Павлом Владимировичем Калауром подтвердится, и на чале Национального банка Беларуси будет новый инфляционист, новый Прокопович, тады нас чакае новый инфляцыйны и девальвацыйны податок, и то, что уже инфляция на гэтым годзе будзе амаль 7%, сведчыць, гэта такая вельмі непрыемная навіна для тых людзей, якія яшчэ трымаюць грошы ў банках. Наконт інфляцыі, наконт цэнаў, не так даўно чалавек, які ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі, Лукашенко, заявіў, што, слухайце, трэба абавязкова там узяць кантроль над цэнамі за тавары не толькі першай неабходнасці, але і іншымі таварамі. У такім ультыматыўным тоне, з такім надрывам гаварыў ён на паседжанні ўраду, камандаваў прэм'ер-міністру, каб браў кантроль над цэнамі. Але нават 20-е стагоддзе паказала, што кантроль над цэнамі – гэта шлях да дэфіцыту. Гэта шлях да таго, што проста не будзе нармальна гаспадарка працаваць. Беларусь гэта такі падручнікавы кейс для ўсяго свету, як не трэба бароцца альбо перамагаць інфляцыю, таму што мы 26 гадоў менавіта рукамі, видимой рукой бюрократаў робім кантроль за цэнамі, а інфляцыя у нас ніколі яшчэ не была на менш за 2% ў год. Таму тое, што Лукашенко дае распараджэнне і ўрад дае пад козырок бярэ, сведчыць пра тое, што паказчыку інфляцыю верыць нельга. І тыя інфляцыйныя спадзяванні, але якія мы бачым з даследавання Нацыянальнага банку, недзе 12%, яны значна бліжэй да рэальнасці. І я думаю, што пры дапамозе гэтага паказчыка дэфляцыя, інфляцыя, ўрады ўжо рысуюць тыя тэмпы падзення ВУПу, якія дазваляюць прэм'ер-міністру казаць, што мы па сутнасці наперадзе Еўропы ўсей. Гэта, па сутнасці, галачна-палачная сістэма ў найгоршым выданні. Гэта як з таго анекдоту, што паказнікі дэманструюць адмоўны рост вельмі бурны. Спадар Яраслаў, яшчэ такое пытанне. Бачым, што робяць у Беларусі з нашым грамадствам, рэпрэсіі рэкордныя, якія дзесяткі гадоў не бачылі ў Еўропе. 31 тысяча затрыманых, сотні крымінальных справаў па палітычных матывах, забойствы людзей, таксама ціск на тых, хто вядзе сваю гаспадарчую, эканамічную дзейнасць. Цэлыя кампаніі пераязджаюць, прынамсі з IT-сектару, за мяжу. Няўжо гэта ўсё не можа не паўплываць на тое, што проста ўзровень жыцця ў Беларусі будзе рэзка падаць? Ён і так падае. Уже нагадаем, што па 500 нават улады не кажуць, няма ўжо $200 з пенсіі. Урады кажуць пра тое, што трэба дэкрэтны отпуск скараціць, трэба нейкія льготы, на пенсіі грошай не хапае, таму трэба пенсійную рэформу рабіць, на беспрацоўных не хапае, таму трэба нейкі там падатак уводзіць на прадпрыемства. Усё гэта сведчыць пра тое, што грошаў не хапае, і урад там спадзяецца, што нейкім чынам Расія дасць. Але зноў, калі ідзе абнуленне права, абнуленне дзяржавы, тое, што сегодня мы маем, бачым, гэта аманізацыя эканомікі. Гэтыя 4 буквы, АМОН, гамон для чалавека, гамон для эканомікі, гамон для інвестыцыяў. І, на жаль, тыя нават, якія падтрымліваюць Лукашенка, альбо тая номенклатура, якая яшчэ не акрэслілася, яна на сваёй скуры пабачыць у 2021 годзе наступствы менавіта такога аманізацыі гэтай эканомікі, калі няма ні ідэяў, ні нейкіх там спробаў нават да дыялогу, спробаў нават прабачце сказаць, а проста ідзе упор на номенклатурна-сілавыя кланы, на дубіны, на то іх забіць, закрыць, замачыць, як кажуць у сарціры. І гэта, безумоўна, з'яўляецца найгоршай і самай небяспечнай стратэгіяй у дачыненні да нашай краіны. Спадар Яраслаў, наконт менавіта таго, як пачуваюцца грамадзяне цяпер у эканамічным сэнсе, мы выйшлі на вуліцы Берасця, запыталіся пра давер да нацыянальнай валюты. Давайце разам паглядзім адказы, а потым вернемся да нашай размовы.
Доброе. В белорусских рублях уверенности нету. Нельзя доверять банкам, как и всему. Разве можно доверять при такой ситуации? Сейчас совершенно интересная ситуация в стране, и я не думаю, что мы можем доверять банкам сейчас, потому что у нас нет настоящего рынка, он не регулируется, и я не думаю, что в ближайшее время как-то люди начнут доверять. Я лично никогда. Белорусский рубль, к сожалению, большому показал свою неустойчивую ситуацию на рынке валютном. Вот. И, условно говоря, практически ты не можешь нигде им расплатиться, кроме нашей страны. Если обойтись без пессимизма, что все усугубляется, то, по крайней мере, улучшений как таковых нет точно. Белорусский рубль, для меня эта валюта более стабильная, потому что это национальная валюта. Что будет с евро, что будет с долларом, оно просто неизвестно. Мы не можем деньги с банка забрать, с Белагропромбанка. Почему? Потому что не отдают. Я предпочитаю снимать наличные деньги, оставлять их дома. Так надежней пока. Доллар подрос, подскочил вообще. И евро тоже. Никуда не уедешь, ничего не сделаешь. Все очень шатко. Шановныя тэлегледачы, выбачайце, я агаварыўся, гэта былі жыхары Менску, бачна вось гэтае славутае такое пано на мікрараёне Усход. Спадар Ярослаў, пачулі мы такое меркаванне аб тым, што гэта там еўра і даляр слабыя, але тое, што вось мяне ўразіла, гэта сведчанне чалавека аб тым, што яму не аддаюць грошы з банку, з ягонага дэпазіту. Ці вы чулі пра такія вось сітуацыі? Я чуў пра такія сітуацыі, але потым ты пішаш заяву, і цябе на працягу 5 дзён гэтыя грошы аддаюць і ў Белгазпромбанку, і ў Белаграбанку, ўсіх банках. Яшчэ такіх выпадкаў, калі б не давалі грошаў, няма. Проста это вось такія банкаўскія работнікі кажуць, ім там далі закон такі паставілі, вось дабіцца усімі мерамі таго, каб грошы людзі ў банках трымалі. Вось яны тады людзей дураць. Але па сутнасці людзі пацвярджаюць, што 85% дэпазітаў гэта валюта. Народнай валютай Беларусі з'яўляецца даляр. І тыя людзі, якія кажуць, што як дрэнная даларызацыя гаспадарства, калі б не было даляра, еўра, то мы бы з вами жылі значна горш, і гэта беларуская ўлада, номенклатурна-сілавыя кланы бралі бы з нас значна больш сокаў, значна больш заробкаў. Таму наша ратунак у гэтай сітуацыі, гэта менавіта замежны кэш, і ў той сітуацыі няма даверу да банкаў, да прававой сістэмы, а ёсць да кубышкі, да адзін аднаго, і трэба, безумоўна, гэтай сітуацыі спадзявацца на тое, што ў 2021 годзе заробкі і пенсіі будуць на 25-30% меншыя, і гэта будзе час, калі трэба будзе не толькі заціскаць паясы, але думаць пра тое, як адбудаваць нашу краіну ўжо пры новай уладзе. Спадар Ярослаў, яшчэ хацеў запытаць вас, было гэтае рашэнне пра закрыццё наземных межаў. Ведаем, што з 21 снежня не можна будзе практычна перасекчы большасці грамадзянам Беларусі мяжу з Літвой, Латвіяй, Украінай і Польшчай. З Расіяй мяжу не закрылі, хаця фармальная прычына, што гэта барацьба з эпідэміяй COVID-19. Ёсць пашыранае такое меркаванне, што выказваюць людзі ў соцсетках, што ў тым ліку закрылі межы, каб людзі не ўцякалі, каб не ўцякалі бізнэсоўцы з Беларусі. Вось як бы вы маглі гэта пракаментаваць? Таму што гэта гучыць трошкі так, на маю думку, можа не вельмі рэалістычна. 21 стагоддзе ўсё ў інтэрнэце ўсё ж такі. В інтэрнэце гэта адно, а другое для бізнесменоўца, які хацеў бы рабіць релокейт, няма праблемаў сесці ў самалёт і вылецець у тую краіну, якую ён выбраў. Таму, гэта проста зробіць значна горш, пагоршыць пазіцыю жыхароў Брэсцкай і Гродзенскай вобласці. Тое, што атрымае яшчэ засталіся магчымасці лятаць, гэта, безумоўна, бонус для Белавіі, для той сям'і, якая непасрэдна куруе і кіруе гэтай кампаніяй. А проста тое робіць. Ведаеце, калі было такое жаданне зрабіць жалезны занавес, зрабілі бы тады, закрылі краіну, зрабілі бы локдаун, калі б гаворка шла пра каранавірус. А гэта проста, ведаеце, они нічога не могуць
толком зрабіць, нават локдаун не могуць, нават вось барацьбу з грамадскай супольнасцю не могуць весці, таму што яны таксама не ўмеюць, развучыліся гэта рабіць. І гэта не прафесіяналізм, які мы бачым і ў эканоміцы, і ў праве, і ў кіраванні дзяржаўнымі прадпрыемствамі. Ён выражаецца ў гэтым. Нават сілавыя структуры у нас такія на вось і абы нешта не выйшла. Вось таму мы маем вось што маем. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Ярослаў Романчук, вядомы беларускі эканаміст, быў маім гаспадарства госцем у гэты вечар. А вось яшчэ адно меркаванне. Леў Львоўскі адказвае на пытанні, ці працягнуць людзі забіраць сродкі з дэпазітаў у банках і чым цяперашні фінансавы крызіс адрозніваецца ад папярэдніх. Думаю, в ближайшее время мы можем ожидать, что текущие тенденции продолжатся, и мы будем наблюдать продолжение вот этого вялого оттока депозитов из банков. Почему? Потому что все подлежащие факторы, фундаментальные факторы, которые это вызывают, недоверие и неопределенность, никуда не делись. Некоторые аналитики даже могут сказать, что некоторые из этих факторов даже выросли в последнее время. Поэтому причин обратно нести деньги в банки у населения сейчас особо нет. Начнется ли какая-то острая новая фаза, такая, какая была в августе, мы не знаем. Это зависит много от чего. Возможно, произойдет какое-то событие, которое станет таким триггером. Пока эти события не происходили, поэтому мы видим вот угасание этого оттока. Но все же в общем и целом отток продолжается. Если в предыдущие разы все это никак не было связано с недоверием вот всей системы, было скорее, может быть, связано с недоверием именно действиям Национального банка, то сейчас кризис недоверия, как мне кажется, гораздо более глубокий. И это еще при том, что нынешний состав Национального банка, наверное, один из самых профессиональных за всю историю независимой Беларуси. То есть здесь какими-то кадровыми перестановками на местах, какими-то словесными интервенциями эту ситуацию разрешить не получится. Лукашенко зацягвае час для сыходу з пасады, каб паспець перааформіць дзяржаўныя прадпрыемствы на падстаўныя афшорныя кампаніі. Гэтак мяркуе Серж Харытонаў, медыаэксперт iSense, які падрыхтаваў агляд для Віленскага інстытуту палітычнага аналізу пры падтрыманні дэпартаменту публічнай дыпламатыі НАТО. Пра магчымае развіццё падзеяў у нашай краіне і пра тое, як перадусім самыя грамадзяне Беларусі могуць паўплываць на сваю будучыню, ўжо зараз пагаворым з Сержам Харытонавым. Прывітанне. Прывітанне. Серж, вось ты вызначыў 4 сцэнары, якія могуць рэалізавацца ў Беларусі ў бліжэйшы час. Ці мог бы ты ў некалькіх словах вось так коротка распавесці для нашых гледачоў сваю думку? Ну, можна сказаць, што гэтыя 4 сцэнары гэта у роўнай ступені магчымыя на дадзены момант варыянты. Мы знаходзімся ў нейкай такой развілцы на будучыню, і можна сказаць, што першы варыянт гэта вось такое супрацьстаянне, якое мы назіраем зараз, яно вельмі пазіцыйнае, і нельга сказаць, што пратэсты перабіваюць уладу, ці ўлада перабівае пратэсты. І першыя і другія захоўваюць свае пазіцыі, і досыць цяжка сказаць, як доўга у гэткай канфігурацыі зможа існаваць палітычная рэалія Беларусі. Другі сцэнар – гэта пашырэнне рэпрэсіяў. У адказ на гэтыя рэпрэсіі можа быць зніжаная пратэсная актыўнасць. Такім чынам старыя ўлады змогуць пераадолець пратэстоўцаў, альтэрнатыўныя і прадэмакратычныя сілы, і нягледзячы на далейшыя спробы Расіі пашырыць так званую глыбокую інтэграцыю, яе не будзе адбывацца менавіта з-за таго, што Лукашенко будзе адчуваць сваю моц і вяртанне кантролю над краінай, але гэта магчыма толькі ў выпадку такіх супержорсткіх рэпрэсіяў, увядзення вайсковага становішча. І гэты варыянт, канешне, самы непрымальны з пункту гледжання
устойлівасці палітычнай сістэмы. Трэці варыянт гэта тое, што я назваў драматычнай эмансіпацыяй. Гэта варыянт, пры якім рэпрэсіі будуць пашырацца, але ў адказ на іх будзе пашырацца і актыўнасць пратэстоўцаў, якая у нейкі момант давядзе гвалт у краіне да такой ступені, што людзі ўнутры самой сістэмы, якія раней падтрымлівалі самавешанага прэзідэнта Лукашэнку, вырашаць пайсці на замену гэтага чалавека, на замену лідарства, але гэты варыянт таксама не самы ўстойлівы менавіта з-за таго, што людзі, якія вырашаць правесці гэткі пераварот унутры Беларусі, яны ўсё роўна будуць людзьмі з вертыкалі, людзьмі са старой сістэмы. І гэткім чынам Беларусь можа ператварыцца ў такую самую вялікую шэрую зону. Найбольш прымальны варыянт, канешне, гэта прымус Лукашэнкі да сыходу, і гэты варыянт магчымы толькі пры супадзенні некалькіх фактараў. Гэта, канешне, перш за ўсё пратэстоўная актыўнасць, гэта актыўнасць людзей унутры краіны, якія за апошнія 4 месяцы паказалі, што яны ёсць рэальным суб'ектам палітыкі, што раней не ў поўнай ступені можна было назіраць у Беларусі. І ціск на улады унутры краіны і пашырэнне ціску з боку знешніх краінаў, замежных краінаў можа быць тым фактарам, які прымусіць Лукашэнку ўсё ж сысці, але гэты варыянт магчымы толькі пры пашырэнні ціску па ўсіх напрамках, у тым ліку эканамічных. Гэта і тыя самыя персанальныя санкцыі супраць атачэння самавешанага прэзідэнта, гэта персанальныя санкцыі супраць расійскіх кампаній і іх кіраўнікоў і уладальнікаў тых, якія ёсць харуснікамі самавешанага прэзідэнта. У гэтым варыянце, канешне, Беларусі прыйдзецца прайсці праз мнагагадовы палітычны транзіт, прыйдзецца наноў выбудоўваць палітычную сістэму, наноў выбудоўваць інструменты камунікацыі ўнутры грамадства, камунікацыі грамадства і ўлады, нанова выбудоўваць сістэму дзяржаўных СМІ, якія павінны быць сапраўды грамадскімі СМІ, а не СМІ, якія працуюць у якасці гэткай піар-службы першага лица. І гэты варыянт найбольш прымальны з пункту гледжання ўстойлівасці сістэмы. Ва ўсіх трох варыянтах, якія я абмеркаваў на пачатку, беларуская палітычная сістэма у любым выпадку будзе пазбавіцца той стабільнасці, пра якую гэтак доўга казаў Лукашенко. І палітычная стабільнасць сама па сабе не ёсць дрэннай рэчы, але гэта не тая палітычная стабільнасць, якая існавала ў Беларусі, калі яна выбудоўвалася праз рэпрэсіі. Палітычная стабільнасць павінна ўтварацца праз справядлівую судовую сістэму, заканадаўчую, праз незалежнасць розных галінаў дзяржаўнай сістэмы. І перш за ўсё зараз трэба разумець, што самы галоўны фактар, які можа падвесці Беларусь пад мірны сцэнар транзіту, зараз гэта перамовы старой улады з прадстаўнікамі Святланы Ціханаўскай, абранага прэзідэнта, і каардынацыя ўсіх прадэмакратычных сілаў вакол Святланы Ціханаўскай, як лідара, якога аднолькава прызнаюць як унутры краіны, гэтак і за мяжою. І менавіта маючы такую кансалідаваную пазіцыю вялікай шырокай групы прадэмакратычных інстытутаў, людзей, проста тых, хто упершыню прыняў удзел у нейкай палітычнай актыўнасці ў гэтым годзе, толькі вось гэтая адзіная сіла мае шансы на тое, каб правесці паспяховыя мірныя перамовы і правесці паспяховы мірны транзіт улады. Серж, вось ты кажаш менавіта пра людзей з прадэмакратычнай пазіцыяй, і падаецца, што зараз акурат вось народ, ён вельмі аб'яднаны, ужо зніклі гэтыя размовы пра падзелы на старую апазіцыю, на новую, на нейкія там розніцы ў поглядах, хто там сацыял-дэмакрат, хто кансерватары, гэтак далей, што ёсць ва ўсіх краінах. Але падаецца, што тут таксама важна, каб нават людзі ў сістэме, якія ўсё яшчэ функцыянуюць у сістэме, якія хоць трошкі думаюць пра будучыню сваіх дзяцей, сваёй краіны, каб яны таксама ўсё ж такі зрабілі такі акт грамадзянскай адвагі і паспрыялі вось гэтаму мірнаму і законнаму вырашэнню сітуацыі. Ну, трэба разумець, што не кожны чыноўнік у Беларусі гэта граф Дракула. Не кожны чыноўнік і чалавек, які працуе на дзяржаву у, скажем так, грамадскай адміністрацыі, не ёсць нейкім такім дэманам.
багата людзей унутры сістэмы гатовыя да пераменаў, але дагэтуль магчыма не маюць досыць адвагі, каб зрабіць гэты ўчынак. Багата людзей з грамадзянскай адміністрацыі, нават сілавых структураў застаюцца ў сістэме для таго, каб перадаваць дэмакратычным сілам інфармацыю пра тое, што адбываецца ўнутры сістэмы. Гэта датычыцца і Міністэрства ўнутраных спраў, і МЗС, і інстытутаў кіравання, якія можна абазваць там дзяржаўнай вертыкалю, людзей, якія працуюць у выканкамах. Усе гэтыя людзі таксама выконваюць нейкую функцыю набліжэння пераменаў, менавіта таму, што без іх дэмакратычныя актывісты, штаб Светланы Ціханаўскай не мелі бы магчымасці разумець, што адбываецца ўнутры сістэмы. Таму я думаю, што, канешне, можна было б чакаць большай рашучасці ад гэтых людзей, але ўсё ж мне падаецца, што гэтая рашучасць будзе праяўляцца тым болей, чым далей будзе паслабляцца пазіцыя самавешанага прэзідэнта і ягонага ўраду. Дзякуй вялікі. Серж Харытонаў, медыаэксперт iSense, быў маім і спадарства госцем у гэты вечар і разважалі вось пра магчымыя сцэнары, вось такая аналітыка, што можа адбыцца ў Беларусі цягам бліжэйшых месяцаў, як будзе развівацца сітуацыя. Вынік такі, што ўсё ж такі грамадзяне Беларусі перадусім павінны браць адказнасць за лёс сваёй краіны. Ўсё залежыць ад кожнага з нас. Беларускі бізнес зрабіў смелы крок, падтрымаў пратэст і страйкі беларусаў. За гэта рэжым запусціў хвалю рэпрэсіяў супраць прадпрымальнікаў. Заявіў офіс Святланы Ціханаўскай і звярнуў увагу на факты закрыцця па надуманых прычынах некалькіх сотняў установаў грамадскага харчавання, гандлю і сферы паслуг. Тэкст заявы опубликованы на официальном сайте «Политика». Цель этого заявления – поддержать бизнес и предостеречь чиновников, которые должны понять, что они ответят не только там в дисциплинарном порядке там, или как-то еще, но к ним могут быть применены регрессные иски. Это значит, сначала будет государство возмещать потери тем, против которого государственная сила была использована незаконно, а потом те люди, которые исполняли незаконные указания, подделывали документы, применяли санкции, которые не соответствуют законодательству, будут отвечать по регрессным искам, то есть к ним будут предъявлены иски для возмещения ущерба, который понесло государство, когда выплатило компенсацию. Это намерение в будущем возместить убытки тем, кто пострадал от злоупотребления властью. Фактически действующий президент дает приказы наказывать бизнес за высказывание своего мнения, за поддержку протестующих, и это является злоупотреблением властью, потому что не это официальная причина. Официальная причина находится там санстанция, пожарные и так далее. Сейчас компенсировать возможности нет, потому что это очень большие деньги, штрафы, потери. Но в будущем это должно быть компенсировано, и не только потому, что так хочет кто-то, а также в первую очередь потому, что это соответствует закону. Я думаю, что каждый понимает, что если мы хотим инвестиций в нашу экономику, хотим экономического развития, то в стране должна быть справедливость, и в стране должен работать закон. Распавядайце ўсім пра прыклады нашай салідарнасці і ўзаемадапамогі, пра нашу няспынную прагу свабоды, пра унікальную беларускую годнасць. Гэтак Святлана Ціханаўская звярнулася да землякоў за мяжой, адкрываючы народныя амбасады. Разам са Святланай Ціханаўскай праз Zoom у адкрыцці амбасадаў прынялі ўдзел былы амбасадар Беларусі ў Польшчы, Францыі і Іспаніі Павел Латушка, намеснік старшыні Рады БНР Сергей Навумчык, а таксама віцэ-старшыня Еўрапейскага парламенту Нікола Бір. Ужо зараз вітаю ў студыі былога намесніка міністра замежных справаў Беларусі, а данядаўна амбасадара ў Аргентыне, Уругваі, Парагваі і Перу спадара Владзіміра Астапенку, прадстаўніка народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. Добрый вечар. Добрый вечар вам і всім тэлегледачам. Спадар Владзімір, памятаю, вы яшчэ вельмі адважна, будучы амбасадарам, выступілі вы супраць гвалту, супраць беззаконня, таксама развярнулі перад сыходам бел-чырвона-белы сцяг. Цяпер народныя амбасады адкрываюць
па ўсім зямным шары, можна так сказаць. А у чым мэта вось гэтага кроку, як беларусы замежжа могуць дапамагчы сваёй айчыне? Так, учора адбылася вельмі цікавая віртуальная цырымонія адкрыцця беларускіх народных амбасад. Гэта быў вынік шматмесячнай працы, і я хацеў бы адзначыць, што гэта была праца не вертыкальная зверху ўніз, а практычна гарызантальная, якая базавалася на ініцыятыве грамадскасці, таму што пасля сфальсіфікаваных выбараў у жніўні гэтага года беларусы за мяжой адчулі весь боль беларускага народу, які на працягу ўжо 4 месяцаў змагаецца за сваю свабоду, зразумелі, што ўлада адвярнулася ад народа і пачалі меркаваць аб тым, як стварыць нейкую сістэму за мяжой, якая рэальна бараніла іх інтарэсы і прадстаўляла і дэмакратычную Беларусь на міжнароднай арэне. Таму у выніку рэзалюцыі ўсебеларускага кангрэса, які адбыўся напрыканцы кастрычніка, быў дадзены такі палітычны сігнал, у адпаведнасці з якім беларускія дыяспары ў многіх краінах свету пачалі рыхтавацца вось да гэтай падзеі. І учора мы ўжо бачылі, як пачалі працаваць народныя амбасады ў краінах Европы, у краінах Лацінскай Амерыкі, у Азіі. І мы спадзяемся, што гэта толькі першыя крокі, таму што ёсць ужо намеры з іншых краін далучыцца да гэтага праекту. І я так разумею, што галоўная мэта народных амбасад на дадзеным этапе будзе першая ахова інтарэсаў і правоў беларускіх грамадзян, якія апынуліся за мяжой і часта патрабуюць нейкіх спецыяльных захадаў, каб урэгуляваць все пытанні з іх юрыдычным статусам, дапамогі. І па-другое, таксама не менш важная функцыя – гэта інфармаванне грамадскасці ў тых краінах, дзе яны знаходзяцца, аб рэальным становішчы справаў у Беларусі, аб той барацьбе, які вядзе беларускі народ, і падтрымка гуманітарных кантактаў паміж народамі. Я таксама спадзяюся, што нашы амбасады змогуць на гэтым напрамку шмат чаго зрабіць. Вось гэта выглядае як пабудова нейкіх нават паралельных інстытутаў, якія займаюцца функцыямі, якімі павінна займацца насамрэч дзяржава у звычайных умовах. Аднак бачым, як рэагуе апарат. Уладзімір Макей сустрэўся з дыпламатамі еўрапейскімі ў Менску. Яны ўручылі яму ноту, у якім патрабавалі менавіта, каб спынілі гвалт на вуліцах, каб спынілася гэтае ўсё беззаконне. Уладзімір Макей кажа, што гэта агітка і пагражае Еўропе контрсанкцыямі. Ну, гаспадар Макей мае права меркаваць так, як ён мяркуе. А з майго пункту гледжання учора адбылася незвычайная з'ява, таму што звычайна міністр запрашае паслоў да міністэрства, каб зрабіць нейкай моушн, каб зрабіць нейкую заяву публічную. Я так разумею, што на гэты раз амбасадары краін Еўрапейскага Саюзу, взяўшись за рукі, як я кажу, прыйшлі да міністра замежных спраў, і гэта былі амбасадары суверэнных краін, якія выпрацоўваюць суверэнную знешнюю палітыку. І тое, што было агучана на сустрэчы, мы чыталі гэта з прэс-рэлізу на старонцы дэлегацыі Еўрапейскага Саюза, гэта перш за ўсё пазіцыя еўрапейскіх краін, пазіцыя тых амбасадараў, якія былі на сустрэчы. Так, яна супадае з пазіцыяй і з патрабаваннямі беларускага народу. Але гэта значыць, што замежныя амбасадары ў Беларусі лепш ведаюць спадзявання народу, чым тыя чыноўнікі, якія зараз сядзяць у службовых кабінетах. Таму зноў, вяртаючыся да першага вашага пытання, тэма легітымнасці ўлады як за мяжой, так і ўнутры выклікае шмат пытанняў. Але бачым, як нягледзячы на ўсе гэтыя рэпрэсіі, на ўвесь гэты ціск, беларусы ўсё яшчэ дэманструюць тое, што яны хочуць законнасці ў сваёй краіне. І таксама, нават нягледзячы на вось, што робяць дзяржаўныя амбасады, стараюцца беларусы замежжа стварыць свае інстытуты, каб усё ж такі паказаць, што увесь народ як бы аб'яднаны ў мэтах менавіта, каб наладзіць сувязі з іншымі народамі, каб не было вось гэтых вечных сварак і проста дзеянняў у інтарэсах аднаго чалавека, які ўтрымоўвае ўладу. Абсалютна згодны з вамі, таму што вось тыя ж народныя амбасады гэта унікальная з'ява, калі
вся замежная диаспора об'ядналася вокруг гэтай мэты, калі людзі працуюць на гэтую мэту як валанцёры, і яны трацяць свой прыватны час, яны гатовы працаваць і дзень і ноч, і галоўная мэта гэта яшчэ раз, каб голас дэмакратычнай Беларусі быў пачуты ў свеце і каб падрыхтавана пляцоўка для таго, каб у будучым наша краіна мела добрыя адносіны не толькі з суседзямі, але з усімі краінамі свету. Спадар Уладзімір, дзякуй вам вялікі, што завіталі ў нашу студыю гэты вечар. Спадар Уладзімір Астапенка, былы намеснік міністра замежных справаў Беларусі, данядаўна амбасадар нашай краіны ў Аргентыне, Перу, Парагваі і Уругваі, а цяпер прадстаўнік народнага антыкрызіснага кіраўніцтва, быў маім і спадарства госцем. Гурт «Молчат дома» выпусціў новы кліп на песню «Звёзды». Відэа знятае на мабільны тэлефон і прысвечанае тэме джэз-арту. Галоўны герой кліпа змагаецца з вулічным мастацтвам. Далей паглядзім разам. Я, спадарства, пакуль што з вамі развітваюся. Наперадзе таксама аб'ектыў, галоўнае выданне навінаў Беларусі. Бывайце здаровыя. Центр по борьбе с уличным искусством слушает вас. Что, опять солнце нарисовали? И звезды, и луну.
24 мільёны еўраў на падтрыманне беларускага народу. Вылучыць такі пакет дапамогі пастанавіла Еўракамісія. Іншыя важныя навіны дня падсумуем у аб'ектыве. Я Юлія Лабанова. Добрый вечар. Кошты ўгару. Чаму цены растут? Мотив это, вероятно, связан именно с ответом людей на политический кризис. Бел-чырвона-белы пад прыцэлам. Улады палююць, беларусы змяняюць форму пратэсту. Будуць выклікаць больш смеха, ну таму што, ведаеце, змаганне з зефірамі альбо з, не ведаю, там желе, вось, таму што яно бела-чырвона-белага колеру. Пратэст праз аб'ектыў сілавікоў. Иди отсюда, Влад. Потому что пострадаешь. Да, потом будешь жопу синюю показывать. Кошты на тавары ды паслугі павялічваюцца, беларусы ўсцяж забіраюць валюту з банкаў. Толькі сёлета ў банках краіны паменела валютных дэпазітаў на $1,5 мільярда. У прычынах разбіралася Дыяна Радкевіч. Пасля сёлетніх выбараў, што змацнілі палітычны крызіс, беларусы асабліва актыўна пачалі забіраць грошы з банкаў. На прыкладзе сітуацыі з валютнымі дэпазітамі бачым, што найбольшы адток адбыўся ў жніўні. Апошнія месяцы сумы ўжо не такія вялікія, але рахункі дасюль пусцеюць. Эксперт кажа, адна з прычынаў недавер беларусаў да дзяржаўных інстытутаў і Нацыянальнага банку. Ну, а второй мотив это, вероятно, связан именно с ответом людей на политический кризис, с каким-то экономическим сопротивлением населения. Больш за $3 мільярды забралі беларусы за 5 гадоў з валютных дэпазітаў. $1,5 мільярда з іх, то бок палову ад усёй сумы, толькі сёлета. Люди несут деньги в банк, кредиты не выдаются. Предприятия, которые, возможно, в текущих условиях хотели бы как-то расширить свое производство, не могут этого сделать, так как не могут привлечь кредитные средства. Наш эксперт дадае, што адток дэпазітаў будзе працягвацца. Трывае і рост коштаў. Інфляцыя станам на лістапад склала 6,6%, а Нацбанк планаваў трымаць сёлетнюю інфляцыю ў межах 5%. Для параўнання, у 2019 годзе інфляцыя склала 4,7%. Причина достаточно высокой инфляции, выше запланированного уровня, это девальвация белорусского рубля. В этом году было 2 сильных падения курса. Девальвация белорусского рубля означает рост цен на все импортные товары, импортные комплектующие, импортные энергоносители и так далее. Поэтому это обязательно отражается на росте общего уровня цен. Эксперт распавёў, што чым бяднейшы чалавек, тым мацней на яго паўплывае інфляцыя. Але праз розніцу спажывецкіх кошыкаў рост коштаў кожны адчуе па-свойму. Да, все возросло. Везде приклеили по рублю, по 2, по 3. От подсолнечного масла до всего, все возросло. О, проезд подорожал, сигареты подорожали, да, одежда даже, в принципе, дорогая. Цены выросли на все буквально. То есть, что бы это ни было, бытовая, то есть продовольственные товары. Вот, а зарплаты не растут. То есть. Да они на все растут. Масло подсолнечное 4 рубля стоит и больше. Если судить по общей сумме чека, вот стандартный поход в магазин, стандартный какой-то набор продуктов повседневный, то разница чувствуется за последнее время, что сумма эта значительно выросла. Каб кампенсаваць рост коштаў, мінімальны заробак праіндексавалі да амаль 390 рублёў, што на 3,5% болей за папярэдні. Да таго ж мінімальны заробак могуць перагледзець і ў снежні, як у бок росту, так і зніжэння. Дыяна Радкевіч, Белсад. У барацьбе з нацыянальнаю сімволікаю не шкадуюць ні сілаў, ні сродкаў. Цэлыя брыгады сілавікоў скіроўваюць у двары, дзе на вокнах і на гаўбцах ёсць бел-чырвона-белыя колеры. Сёння ў выніку такога рэйду на вуліцы Чыгуначнай у Менску сярод іншых мясцовых жыхароў затрымалі гісторыка, працаўніка Акадэміі навук Андрэя Мацука. Працяг гісторыі ды як паляванне на сцягі мяняе форму народнага пратэсту у сюжэце Надзеі Бельскай.
4 мікрааўтобусы з сілавікамі і 6 затрыманых. Так пачалася сённяшняя раніца ў двары дому на Чыгуначнай 44 ў Менску. У мясцовай жыхаркі Наталі Бондаравай падчас затрымання ўзнік муж. По какой статье? По какой статье? Мне известно только то, что он поехал отвозить ребенка в детский садик и сказал, когда возвращался, уже понял, что людей арестовывают и начались обыски. Вот. Он договорился с братом своим увидеться. Говорит, ну я поехал. И все. И после этого он перестал выходить на связь. Мянчук Артём бачыў, як людзей выводзілі з пад'езду, а следам неслі канфіскаваныя рэчы. Неоднократно видел, как милиция стояла, и здесь есть люди вывешивают ленточки, и двое с милиции, они всегда смотрели. Ну, как надсмотрщики, двое других срезали. Пацярпеў за сімволіку пенсіянер з гомельскіх чонак Михаил Русак. Колішняга міліцыянта пакаралі штрафам 15 базовых велічыняў. Ён размясціў сцяг на ўласным доме, плоце, ды не пагаджаўся прыбраць сімволіку, як таго патрабавалі міліцыянты. Вот я написал, вот это, после этого написал на заборе полосу, что они мне могут сделать, это мой дом. Они мне сказали, что вы не поддерживаете это в надлежащем положении дом. А скажите мне, какое надлежащее? Вывешивать бел-чырвона-белыя сцягі ды іншую нацыянальную сімволіку на сваіх гаўбцах ды вокнах і раней было небяспечна. Цяпер гэта прыраўнялі да несанкцыянаванага мерапрыемства. Палітык Юрый Губарэвіч у адказ падаў заявку ў Менскі гарвыканкам на пікет на сваім гаўбцы з удзелам 0 асобаў. Я лічу, что такое патрабаванне абсолютно незаконное, и милиция, коли врывается в кватэры громадян и затрымлівае, пагражае, а и не только пагражае, и притягивая до отказности по артикулу 23-34, яны выходят поза межы закона. Кожный громадянин мае право у своей кватэры, у любой каляровой гамме робить все, что завгодно, любые инсталляции. Нават у такіх умовах татальнай забароны пратэсты жывуць, толькі набываюць іншую форму. І яны будуць узмацняць параною улады, і яны будуць выклікаць больш смеха, ну таму што, ведаеце, змаганне з зефірамі альбо з, не ведаю, там желе, вось, таму што яно бела-чырвона-белага колеру, ну, думаю, можа, з салам будуць яшчэ змагацца. Нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг сёлета аб'яднаў пратэстоўцаў, тым самым атрымаў другое жыццё. Надзея Бельская, Белсад. Сябры ды блізкія сустракалі ля сценаў ізалятару, аднак на волі не пабачылі. Вольгу Хіжынкову, міс Беларусь 2008 і былога прэсавага сакратара расійскага «Дынама» пакінулі на Акрэсціна. Імаверна, Вольга правядзе там яшчэ 9 дзён, калі пакаранне паводле 3-го тэрміну палічылі не з моманту суда, а з заканчэння папярэдняга арышту. Я буду связываться с адвокатом, спрашивать, как там, что, почему, пусть решать. То есть ее тайно судили еще раз? Я не знаю, ну, сегодня, как и в Уфе, я тоже ждала 17:30 встретить, забрать домой. Она за всех нас сидит в неволе, в таких условиях, с таким контингентом, потому что и журналисты, ну, кто с ней там находился, рассказывали, в каких условиях, как издеваются над ней. Вольгу Хіжынкову затрымалі 8 лістапада на акцыі пратэсту і адправілі ў ізалятар часовага ўтрымання на 12 сотняў. Пасля зладзілі яшчэ 2 суды за фотаздымкі ў інстаграме. Паводле сукамерніц, былую міс Беларусь утрымлівалі ў невыносных умовах, цытата, з бяздомнікамі са смуродам і вошамі. Таксама ў камеры пастаянны моцны скразняк. Агулам Вольга застаецца за кратамі ўжо 33 дні. Ініцыятыва «Байпол», яна аб'ядноўвае беларускіх праваахоўнікаў, якія адмовіліся выконваць злачынныя загады, апублікавала чарговае відэа, знятае камерамі сілавікоў. На ім уласна сілавікі, якія 23 жніўня, у дзень масавых пратэстаў, стаялі ў ачапленні каля Палацу Незалежнасці. План вот этих передних ублюдков всех. Иди отсюда, потому что пострадаешь. Да, потом будешь жопу синюю показывать, поэтому. Все, иди. Надо, чтоб снял он того уёбка, блядь. Снимай его, он танцует. Пашек ебаный. 044. Как только начнут более-менее расходиться, спроси, что лодки готовы поработать по проспекту.
молодец, я ж ушащих купюр тут заработал. А что нет? Что? В банке ты, блядь, больше заработал кассиром. Ну не нахуй, ну, блядь, я бы уже в отделе сидел бы. Ящик надо, а здесь ничего не делаешь. Усё часцей бацькоў у Беларусі праследуюць паводле адміністратыўнага артыкулу 9.4. Паводле яго складаюцца пратаколы на асобаў, чые дзеці бралі ўдзел у несанкцыянаваных акцыях або былі на акцыях разам з бацькамі. Што пагражае такім сем'ям, высвятляла Вольга Старасціна. Рыхтуецца да свята, але настрой у сям'і Альгерчык не зусім святочны. Пасля пэўнага здарэння не адчуваюць спакою ні маці, ні ейная 15гадовая дачка Маша. У палове лістапада журналістка Тутбай сабралася на плошчу Пераменаў, а паколькі ніякай акцыі там ужо не было, узяла з сабою дачку падлетка. Неўзабаве абедзве апынуліся ў РУС. Если вы не виноваты, вас отпустят. И когда мы на руки взяли протокол, и там написано, что участвовали в мероприятии, находились в группе людей, которые несли символику, там лозунги, и тем самым высказывали свой протест, ребенок мой посмотрел и сказал: «Мама, так они же сказали, что офицер разберется». Цяпер сям'ёй разбіраюцца шмат якія органы. Справу журналісткі накіравалі ў суд. Распачала правяранне інспекцыі ў справах непаўнагадовых. Школьная адміністрацыя таксама узялася за сям'ю. Я старалась держаться спокойно очень, не реагировать особо, но все равно, тем не менее, какое-то вот состояние такого, что за тобой могут прийти, вломиться в двери, там могут забрать ребенка. Это вот тревога такая росла, потому что уже были случаи, что приходили, были угрозы там изъятия ребенка из семьи. Такія пагрозы выслухоўваюць багата бацькоў. Адныя праз тое, што ўзялі дзяцей на акцыі, прычым не заўсёды пратэставыя. Іншыя праз тое, што дзіця выказала сваё меркаванне ў школе. Как политика может не касаться нас, когда я не знаю, придет мой папа вечером домой или не придет? І неважна, як выказалі – словамі, спевамі ці нават проста маўчаннем і чыстым аркушам паперы. Дзеці маюць права на выраз сваіх думак і меркаванняў. І гэта гарантаванае артыкулам 13 Канвенцыі ААН на правах дзіцяці. І гэта гарантаванае артыкулам 11 Закону Рэспублікі Беларусь аб правах дзіцяці. За тое, што дзеці рэалізуюць свае правы, улады караюць бацькоў, выстаўляючы ім артыкул адміністратыўнага кодексу 9.4. Невыкананне абавязкаў у выхаванні дзяцей. Караюць бацькоў, пакутаюць таксама і дзеці. Ім трэба казаць, што яны насамрэч сапраўдныя героі, што яны робяць тое, што яны адчуваюць, што яны заўсёды могуць разлічваць і на любоў, і на падтрымку сваіх бацькоў. Абаронца правоў дзіцяці называе беспадстаўныя палітычныя пераследы гвалтам над дзецьмі з боку сістэмы. Псіхолагі кажуць, што такая сітуацыя, калі думаеш адно, а мусіш казаць і рабіць іншае, пагражае сур'ёзнымі псіхалагічнымі проблемами у детей и дорослых. Якое ж выйсце? Забирать детей из школы, уезжать в другие страны. А как по-другому быть? Я ничего не могу сказать, как быть по-другому. Когда говорить нельзя, передвигаться нельзя. Все, мы скоро будем дышать тогда, когда нам скажут. Што нас не знішчае, тое узмацняе. Гэта таксама жыццёвы урок для дзяцей і бацькоў. Вольга Старасціна, Белсат. У сталіцы развіталіся з першым кіраўніком ураду Беларусі Вячаславам Кебічам. Галоўны супернік Лукашэнкі на выбарах 1994 года, адзін з падпісантаў белавежскіх пагадненняў, памёр пазаўчора на 85-м годзе жыцця. Развітанне адбылося ў цэнтральным доме афіцэраў пахавання на ўсходніх могілках у Менску. Він застанецца чалавекам дэмакратычных поглядаў, таму што ён дэмакратычным шляхам аддаў уладу, ён звяртаў увагу на Верховны Савет. Умница, очень колоссальные мозги. Совершенно владел немецким языком, много читал, много писал.
Он был редкий человек с выдающейся памятью. Я вам скажу, я последний раз видел его вот в этом году, мы встречались. Он сыплет фактами, фамилиями, именем, отчеством, что просто поразительно, что человек 84 года все это помнит и вот рассказывает, как будто это произошло вчера. Беларусь самая небяспечная ў Еўропе краіна для журналістаў. Гэткую выснову зрабіла арганізацыя «Рэпарцёры без межаў». Яна адсочвае парушэнне свабоды слова і ціск на медыі ў свеце. Таксама даследнікі заклікалі Еўразвяз спыніць выплаты ва ўсіх праграмах фінансавай дапамогі для афіцыйнага Менску, пакуль у Беларусі працягваюць ігнараваць правы чалавека. Больш аб працы журналістаў у нашай краіне Юлія Цяльпук. З кастрычніцкага аддзялення міліцыі выйшаў Алесь Сабалеўскі, журналіст парталу 6 ТВ Бай. Дапыталі яго ў якасці сведкі па справе аб падпале аўтамабілю міліцыянта ў сярэдзіне кастрычніка. Я и недалеко живу, и я уже был осужденный по административной справе на 2 разы за якобы удел у несанкцыянаваных мітынгах, хоць я там працаваў як журналіст. Напэўна, я там прохожу по нейкіх спісках, і вось зараз яны праверяюць усіх такіх людзей. У выкліканых па справе забіралі тэлефоны і праглядалі асабістую перапіску ў Тэлеграм. У міжнароднай арганізацыі «Рэпарцёры без межаў» прааналізавалі стаўленне дзяржавы да свабоды слова ў апошнія 4 месяцы. Налічылі 449 выпадкаў яе парушэння. За гэты перыяд 368 журналістаў прайшлі праз арышты і палова з іх праз суды. 80 журналістаў зняволілі не менш як на 3 дні. З іх 7 прыцягнулі да крымінальнай адказнасці. За кратамі большая частка, 62 асобы, зазналі жорсткае абыходжанне, гвалт, катаванні. 3 трыманых пад вартаю фігурантах крымінальных справаў Кацярыну Андрэеву, Кацярыну Барысевіч і Дар'ю Чульцову праваабарончая супольнасць напярэдадні вылучыла журналістамі году. Я ведаю вельмі шмат журналістаў, якія прынцыпова ходзяць на акцыі, прынцыпова працягваюць асвятляць мерапрыемствы і заўсёды падкрэсліваюць, што грамадства зараз вельмі запатрабавана правдзівай інфармацыі. Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева, журналісткі Белсату. Сёння ж раніцай у кватэры бацькоў Чульцовай правялі ператрус, шукалі прыкметаў каардынацыі несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў. Юлія Цяльпук, Белсат. 13-я гадавіна адзінага незалежнага тэлебачання для Беларусі яшчэ адзін год плённая праца нашай каманды. Па выніках Белсат традыцыйна вызначыў найлепшых журналістаў і найлепшыя матэрыялы праграмы ды фільмы. Сёлета тэлевізійную асобу года прызналі вядоўцу шматлікіх стрымаў з пратэстаў Кацярыну Андрэеву. На войне трэба даваць медалі. На вайне трэба даваць медалі. Таму медалі атрымаюць усе калегі, якія прайшлі праз арышты ў вельмі непрыемных, мушу падкрэсліць, умовах. Трымаймася разам. Белсатаўцамі года сёлета названыя усе рэпарцёры, якія з рызыкаю для здароўя асвятляюць мірныя акцыі пратэсту ў Беларусі. А адмысловую ўзнагароду дырэктара атрымала уся каманда вытворчасці інфармацыйных праграмаў. Лепшым інтэрнэт-матэрыялам года прызнаны артыкул «Выжывёленыя і ў вас няма правоў» Марыны Малчанавай. Дыплом за рэпарцёрскі матэрыял года атрымаў цыкл «Без рэтушы». Гульня без правілаў рэжысёра Антона Цялежнікава, названая фільмам года, Хайтак ТВ найлепшай публіцыстычнай праграмай года. Узнагароду за ўнёсак у развіццё сацыяльных сетак, у прыватнасці Інстаграм, узяла Дар'я Лакевіч. На гэтым у аб'ектыве ўсе навіны. Сачыце за актуальнай інфармацыяй таксама ў нашым тэлеграм-канале. Зычу вам добрага вечара. Да сустрэчаў.